Хто першы прамовіў назву Беларусь? Так што гэту назву пачулі. Ну, нейкі еўрапейскі манах, у цябе ж перадача пра гэта была. У Еўропе гэта ўсё прыдумалі ад няведання. Малайчына, што запомніў. Але ўсё-ткі для сярэднявечных манахаў Белая Русь была толькі геаграфічным абстрактным тэрмінам, а мы кажам пра канкрэтны, нацыянальны. Ну, Каліноўскі ж, пэўна. Нешта ты пра яго перадачу яшчэ не рабіў. Зробім абавязкова, мы ж толькі з Касцюшкам разабраліся. Але, зноўку ж, у часы Каліноўскага тэрмін Беларусь яшчэ быў крыху такі, расфакусаваны і губляўся сярод іншых назваў і ідэнтычнасцяў, там, Польшчы, Літвы і Рэчы Паспалітай. Таму не. Ну дык а хто тады? Багушевіч. Відавочна, Францішак Багушевіч. Чулі пра такога? А яго ж? У яго такія вусы, што ўбачыўшы раз, не забудзеш. Так, менавіта пра гэтага вусатага дзядзьку мы сёння і пагаворым. Пра віленскага адваката, які 130 год назад абвесціў назву Беларусь. Францішак Багушевіч нарадзіўся 21 сакавіка 1840 года у фальварку Свіраны на Віленшчыне. Цяпер гэта вёска на тэрыторыі Літвы. Бацькі будучага паэта Казімір і Канстанцыя Багушевічы, прадстаўнікі дробнай віленскай шляхты. А які рост быў у Багушевіча? Гэта тут пры чым? Бо шляхта ж дробная. Ну вас, коцік. Свіраны гэта спадчына маці Францішка, але большую частку свайго дзяцінства, а пасля і сталасці Багушевіч правёў у маёнтку бацькі у вёсцы Кушляны у цяперашнім Смаргонскім раёне. Досыць нечакана, але вельмі прыемна тое, што сядзіба ў Кушлянах дайшла да нашага часу. Там зараз размяшчаецца музей. Калі ніколі яшчэ не бывалі ў Кушлянах, то абавязкова з'ездзіце. Гэта месца належала Багушевічам з 18 стагоддзя. І яно поўніцца шляхетнасцю і спакойнай гістарычнай прыгажосцю. Францішак адвучыўся ў Віленскай гімназіі і скончыў яе ў 1861 годзе. Ну, вы разумееце, Вільня, 1860-е, гімназісты, рамантыка і рэвалюцыя. Багушевіч пазнаёміўся там са шматлікімі будучымі паўстанцамі і напоўніўся рэвалюцыйнымі ідэямі. У тым жа годзе Францішак паступіў у Пецярбургскі універсітэт на фізіка-матэматычнае аддзяленне. Дык ён жа паэт, якая фізіка? Ну, ён тады не ведаў яшчэ, што ён паэт. Ну, а так агулам у Багушевіча быў досыць тэхнічны склад розуму і схільнасць да дакладных навукаў. Фізіку лягчэй стаць паэтам, чым паэту стаць фізікам. Ну, ты філосаф. Зрэшты, давучыцца да канца ў яго ўсё адно не атрымалася. Ужо праз 2 месяцы маладога студэнта выключылі з універсітэта за удзел у хваляваннях. І Багушевіч вярнуўся дадому, пайшоўшы працаваць настаўнікам у вёску Доцішкі ў цяперашнім Воранаўскім раёне. Братцы родныя, дзеці зямлі маткі маёй! Ох, чую я носам! Нешта тут будзе, давядзецца нам пазмагацца за сваю зямельку родную, за айчыну, за... Толькі чакайце, як жа ж яна называецца? Польшча? Літва? Рэч Паспалітая? Ай, у галаве круціцца нейкая назва, вось-вось на языку, але згадаць не магу. Ай, пазней падумаем, як назваць. Хлопцы, давайце, шыхтуймася, уперад, да бою! Калі грымнула паўстанне, Францішак разам з братам Валер'янам адразу да яго далучыўся. Агулам пра паўстанцкія прыгоды Францішка мы ведаем вельмі мала. Хутчэй за ўсё ён быў паранены ў нагу ў адным з баёў у Аўгустоўскай пушчы. Але дзякуючы нейкаму невядомаму селяніну, ён змог сысці ад расійскіх жаўнераў і, падлячыўшыся дома, падаўся ва ўкраіну. Там быў шанец схавацца. Ведаем, што ў 1865 годзе ён падаў дакументы на навучанне ў Нежанскі юрыдычны ліцэй. Нежны юрыдычны ліцэй? А так бывае? Да не Нежны, а Нежанскі. Нежан – гэта горад такі ў Чарнігаўскай вобласці, ва ўкраіне. Там тады якраз працаваў доктарам сваяк маці Александр Галаўня. І хутчэй за ўсё з гэтым звязана тое, што маладога Багушевіча адправілі ў горад Нежан.
Так пачаліся 20 год, якія Багушевіч правёў ва ўкраіне. Адвучыўшыся, ён служыў судовым следчым у розных гарадах: у Чарнігаве, у Канатопе, на Сумшчыне і нават на расійскай Валагодчыне. Мы не вельмі шмат ведаем пра гэты этап ягонага жыцця. Але, відаць, там было па-рознаму. Часам нападала скруха, што ён губляе жыццё на чужбіне, на перапісванне паперак, а ні грошай, ні часу над творчасцю яго няма. Але былі і добрыя моманты. Ва ўкраіне Багушевіч ажаніўся ў 1874 годзе. Ягонай выбранніцай стала амаль што зямлячка, менская шляхцянка Габрыэля Шклёнік. Ва ўкраіне у іх нарадзіліся дачка Канстанцыя і сын Тамаш. Эх, братцы любыя, хацеў бы я сёння з вамі пагаварыць. Пра долю ці нядолю. Не, ну хутчэй долю, бо ўсё во ёсць. Жыву ва ўкраіне сабе. Жонка, дзеці, сям'я, сала ёсць, смачнае. А нешта ўсё роўна мяне так нешта як бы круціць, нечага не хапае, нешта не дае спакою. Слова як бы нейкага, назвы не хапае. А вось што за слова? Не ведаю пакуль. Што важна для нас, Багушевіч ва ўкраіне мог назіраць у вачавіткі ўкраінскі нацыянальны рух і культурны ўздым. Пры ўсіх праблемах, звязаных з цэнзурай, ва ўкраіне тады гаварылі, пісалі і стваралі па-ўкраінску на мове простага народа. І, відаць, паэт не раз думаў: эх, ось каб і ў нас так. Як так? Ну так, каб народ загаварыў, каб голас простага мужика загучаў у літаратуры, мастацтве, у палітыцы. Ці думаў Багушевіч, што менавіта ён аднойчы стане такім голасам? У 1883 годзе ў Расіі абвесцілі амністыю для ўсіх паўстанцаў. Багушевіч падаў прашэнне аб адстаўцы і паехаў на радзіму, дзе не быў цэлых 20 гадоў. У Вільні ён адкрыў адвакацкую практыку і наступныя 10 год займаўся адвакатурай у родным горадзе. Тимох, А дзе паэзія? Паўперадачы пайшло, а ніводнага верша. якія вы аматары, аказваецца. Пачакайце, зараз будзе. У Вільні паэт жыў на вуліцы Конскай, арклю па-літоўску. Гэта недалёка ад вакзала. Гэта вуліца захавалася, і там зараз усталяваная шыльда ў гонар нашага класіка. Багушевічу падабалася тое месца, бо побач перыядычна адбываліся кірмашы, якія паэт спрабаваў не прапускаць. Ён хадзіў паміж вазоў і слухаў, як гавораць прыехаўшыя сяляне, як гандлююць, як жартуюць, як сварацца. Запісваў асобныя словы і выразы, а пасля складаў гэта ў творы. Спачатку ў артыкулы для газет на эканамічную тэматыку, а пасля аднойчы яны пачалі складвацца ў вершы. Ой, не дура ты мне головы. Ты будешь брать Гены Кумпяк чи нет? Ох, каб твои трыбухи по платок висели, добрый человек. Ну кто мне теперь гэты гляк склеить? Але ж ты кумы поўдзіла. Корову за 5 рублёў аддал. Ты мужа яго яшчэ ніжэй спіны пацалаваў. Добрыя людзі, мужика моего не бачылі? Дык вось жыў, под возом ляжыць, набраўся як Бэля. Калі ты ўжо нап'ешся, смаляное горло. Але ж ты і учэпістая баба. Дай бучку, то скіну 10 копеек. Беларускія бочкі не прадаюцца. Дык во жа яно! А як я раней не дадумаўся? Беларусь! Беларусь! Восенню 1891 года, запомніце гэту дату, адбываецца знакавая падзея ў гісторыі Беларусі. У Кракаве надрукаваны першы зборнік вершаў Багушевіча пад назвай «Дудка беларуская». Дык а чаго ў Кракаве? Ну, у Расійскай імперыі нельга было тады надрукаваць такую кніжку. Па-першае, она была па-беларуску, што ўжо само па сабе падазрона, напісаная лацінкай, а лацінка была пад забаронай. Ну і ідэі там былі сумнеўныя для расійскай цэнзуры. Таму кніжка хутчэй за ўсё не прайшла. А Кракаў уваходзіў тады ў склад Аўстра-Венгерскай імперыі. Там друкаваць можна было без праблем. Таму 3000 экземпляраў, немалы, дарэчы, тыраж, друкавалі ў Кракаве, а пасля падпольна кантрабандай перапраўлялі ў Вільню. Толькі гадоў прайшло, нічога не мяняецца. Ну і кніжка выбухнула.
напісаная мужыцкай мовай, звернутая да мужика з відавочна беларускім неймінгам. Усё гэта было нечакана і ўражвала. Ой, ну ладно табе. Выбухнула, ўражвае. Папрыдумваючы эпітэтаў. Надрукавалі там, пэўна, 20 кніжак і радаваліся. Не адмаўляю самой тэндэнцыі, але вось канкрэтна тут выбух быў дакладным. 3000 экземпляраў у Вільні разышліся вельмі хутка. Кнігу было не дастаць. Яе чыталі і сяляне, і шляхта, і асабліва сацыялістычна настроеныя грамадзяне. Увесь свет кажуть, б'єць у звона, дурны мужик, як ворона. Гэта тыкі справядліва, ён дурнейшы ад вароны, і не дзіва, было б дзіва, каб мужик ды быў вучоны. Дык крычыце, біце ў звона, дурны мужик, як ворона. Ці ж не дурань мужик гэты, гарэ, сее ўсё лета, а як прыйдуцца дажынкі, няма збожжа, ні ашмінкі. А даждаўшы на каляды, мужики, мякінцы рады. Дык крычыце, біце ў звона, дурны мужик, як ворона. Глядзі, горы паразрыты, а чыгункай свет абвіты. Що з мужицкай цяжкай працы, усе едуць у палацы. Мужика ж няма білета, ці ж не дурань мужик гэты. Дык крычыце, біце ў звона, дурны мужик, як ворона. Жыў тады ў Вільні такі шляхціч Зыгмунд Нагродскі, у будучым вельмі блізкі сябар Багушевіча. Дык вось ён успамінаў, што яму ўпершыню кнігу «Дудка беларуская» даў пачытаць польскі малады сацыяліст-рэвалюцыянер Юзік Пілсудскі, які сам цягаў гэтыя кнігі праз мяжу ў Вільню кантрабандай. Пачакай, нешта прозвішча знаёмае. Так, бацька польскай нацыі Юзеф Пілсудскі. У пачатку сваёй кар'еры ён у тым ліку працаваў кантрабандыстам і перавозіў кнігі праз мяжу з Кракава ў Вільню. Сярод іншых там былі і кнігі Францішка Багушевіча. Чакай, Пілсудскі быў на пабягушках у Багушевіча? Чаму на пабягушках? Ён займаўся сваёй справай, але паралельна спрычыніўся да беларускага руху. Мне гэта трэба пераварыць. Пераварвай. У зборніку «Дудка беларуская» было 16 вершаў, якія расказваюць пра цяжкі лёс простага селяніна на полі, у горадзе, у судзе. Яны так і называюцца. Дурны мужик, як ворона, як праўды шукаюць, у судзе, воўк і авечка, моя хата. От знаўку гэтыя мантры пра гаротны лёс мужика. Ну, так, нам цяпер такія творы падаюцца надакучлівым канонам. Але ў часы Багушевіча ніякага канону яшчэ не было. Ён гэты канон і ствараў па сутнасці. На той момант гэтыя вершы выглядалі вельмі актуальна і вельмі свежа. Да таго ж, трэба ўлічыць, што Багушевіч піша вельмі цвёрда і ясна, са злосцю і месцамі сарказмам. Карацей, так, што хочацца чытаць. Вось зараз сядьце і пачытайце, пераканайцеся ў гэтым. Вершы гэтыя завучвалі і пераказвалі на кірмашах, бо яны вельмі адгукнуліся жыхарам Вільнішчыны. Цікава, што тагачасным простым мужикам хутчэй за ўсё з гэтага зборніка больш заходзілі якраз самі вершы. А вось для нас, сучасных беларусаў, напэўна, ўсё-такі самая важная частка гэтай кнігі – гэта прадмова Багушевіча. От там Багушевіч адпаліў дык адпаліў, як мае быць, цэлы стэндап у яго атрымаўся. Ва ўступе ён пісаў не пра паэзію і нават не пра лёс гаротнага мужика. Ён пісаў пра народ, пра беларускі народ, які мае права. Пра адмовы той адна старонка, але кожная фраза там нібыта выразаная з камення. Шмат было такіх народаў, што страцілі найперш мову сваю. Так, як той чалавек прад скананнем, которому мову займе, а потым і зусім замёрлі. Не пакідайце ж мовы нашай, беларускай, каб не ўмёрлі. Спрадвеку, як наша зямелька з Літвой злучылася, як з Польшчай з'ядналася дабравольна, дык усе яе Беларусяй звалі. І не здарма ж гэта. Не вялікая, не малая, не чырвоная, не чорная яна была, а белая, чыстая, нікога не біла, не падбівала, толькі баранілася.
Можа, хто спытае, дзе ж цяпер Беларусь? Там, братцы, яна, дзе наша мова жывець. Яна ад Вільні да Мазыра, ад Віцебска за Малым не да Чарнігава, дзе Гродна, Мінск, Магілёў, Вільня і шмат мястэчак і вёсак. Нормально запаліў. Сапраўды класны стендап, як мае быць. Агонь, пажар. Ну, сапраўды, нават цяпер гэтыя простыя словы гучаць, а тады зусім уражвалі. Па выніку Багушевіч аказаўся першым, хто адкрыта, хай сабе пад псеўданімам, агучыў маніфест пра права беларусаў на самавызначэнне. Гучна прамовіў слова «Беларусь» і «беларуская мова». І зрабіў гэта так, што яго пачулі. У 1896 годзе Багушевічу пашчасціла. Ну, мусіць жа часам і добрым людзям шчасціць. Нягледзячы на паэтычныя поспехі, фінансавыя справы яго былі так сабе. Ён быў неблагім адвакатам, але часта абараняў простых сялянаў замест багацеяў, што адбівалася на ягоным заробку. Ды і ў адвакацкім асяроддзі меў неадназначную рэпутацыю, бо жыў нелюдзіма і часта рэзка выказваўся ў дыскусіях з калегамі, а часам нават пісаў на іх вершаваныя памфлеты, што таксама не дадавала стабільнасці яго пазіцыі. Што за амлет? Ці котлет? Ці суфлет? А божачкі, невукі, ну, памфлет. Гэта кароткі, сатырычны, з'едлівы, вершаваны часцей за ўсё тэкст, накіраваны супраць нейкага чалавека. Дык вось, у 1896 годзе Багушевіч нечакана атрымаў немалую спадчыну ад свайго памёршага ў Варшаве сваяка. На гэтыя грошы ён змог адрамантаваць сямейную сядзібу ў Кушлянах і пераехаў жыць туды са сваёй сям'ёй. У Кушлянах Багушевіч і правёў рэшту жыцця. Ён больш не займаўся адвакацкай практыкай, але шмат пісаў, ліставаўся і, ў прынцыпе, атрымаў прызнанне. Напрыклад, у той час сустракаўся з Элаізай Ажэшкай, якая моцна хваліла ягоную творчасць. Але здароўе яго было падарванае, і ў 1900 годзе паэт памёр. Пахаваны ён у суседніх Жупранах, каля прыгожага петрапаўлаўскага касцёла. Ягоная магіла захавалася. Калі будзеце ў тых краях, абавязкова наведайце. Багушевіч памёр якраз у пачатку 20-го стагоддзя. Такім чынам, досыць сімвалічна перанёс беларускую ідэю з мінулага ў сучаснасць, у 20-е стагоддзе, дзе гэтай ідэі наканавана было вырасці з этнаграфічнага хобі нешматлікай інтэлігенцыі ў нацыянальную дзяржаўную ідэю. Той, што ён крыху апярэдзіў свой час, кажа хаця б тое, што ягоныя дзеці не ўспрынялі хлапаманства свайго бацькі і прынцыпова праз усё жыццё вызнавалі сябе палякамі. Але самі ідэі Багушевіча дакладна леглі на ўжо урадлівую глебу, бо праз 5 год пасля смерці паэта паўсталі першыя беларускія газеты, партыі, і ўсе яны цытавалі дудку беларускую. Усе ўзгадвалі Багушевіча як першапачынальніка. Просты мужык, нарэшце, атрымаў свой голас і сваё імя. Эх, скручу я дудку, такое зайграю, што ўсім будзе чутка ад краю да краю. Ой, то будзе гранне, як на павітанне, і як на васэле, нядоўга ты келе. Ну дык грай жа, дудка, каб жа было чутка, каб аж вушы драла, каб ты так іграла, каб зямля скакала. Зайграй так васола, каб усе ў кола, узяўшыся ў бокі, ды пайшлі ў скокі, як віхор у полю, аж выючы з болю, каб аж рагаталі, а ўсе скакалі.